асабліва у нас у Гродно, ёсць такая традыцыя заўсёды прыходзіць на Вялікдзень, а таксама на нараджэнне Хрыста свята, на вялікую вечерню у сабор. І у большасці менавіта з Вялікаднем асацыюецца пракімін вялікі, то Бог велькі. І зараз гэта пракімін прагучыць для вас у выкананні зводнага хора і дапаможа нам у гэтым публікаваць.